Вось такая зима. Прывітанне, паважаныя гледачы. Ізноў я пачынаю свой рэпартаж з вёскі, якая ажывае толькі ўлетку. Ну а зараз на календары зіма. Ну і насамрэч зіма, вось бачыце, снег ляжыць нават. Дык вось зіма, і ўсё навокал адпачывае разам са сваімі жыхарамі. Вёска – гэта своеасаблівы арганізм, які нікуды, ніколі не спяшаецца. І ўвогуле жыве сам па сабе. Аднак хочу вас запэўніць, што цяжкасці, хваробы, турботы і святы тут ёсць. Усё як і ва ўсіх. Хіба, можа, трохі менш увагі з боку ўлады. Але, па-першае, каго тут кантраляваць? Ну а з другога боку, можа, гэта і добра. Вось звярніце ўвагу, як і дзе людзі будавалі свае хаты. На першы погляд, ну неяк незвычайна вольна. Але адносіны паміж суседзямі. У такім выпадку яны павінны заставацца добрасуседскімі, таму што галоўнае, што ніхто нікуды нікога не піхае. Сам лад такого жыцця – гэта праца і незалежнасць. Растопку. Что тут осталось у нас? Что-то я не лечила, нас коренных, дык не 7 человек только, которые тут родились. А так усе гэтыя вот, што куплялі, як вы гаворым, гэтыя. Вот і сосед тоже, яны ж купіўшы хату. Іх зіма нема, зараз вясной прыедуць тады, тут така. Але ўсё роўна, чужыя людзі, ўсё роўна не сравніць. Вот мы вот из этого, мы так вот куперат еще было этой туей не загороджено, не засадили яны. Дык яна что-нибудь там поле там чи что,
А я йду, Івановна, привіт! І вона туди подійде, ми станемо поговоримо. А тепер гэтай туе их загородили, что комар носа не подсуня. Где ты будешь что там уже звать, кричать? Так и, ну, и я кажу, гэты люди чужие, яны не хочут с нами старыми общаться. Вот. А некалі жылі ў вёсцы. Мае гэта самае дзед, бо бацька ж майго забілі 39 годзе на польскай вайне. На польской? Ну, польскай немцы мы ваявалі. М. Вот, а тады ж у 39 годзе. А тады ж саветы пагналі Польш. Не, і немцаў. Вот. Польш пагналі. Вот. Была ж граніца каля Ракова. Мгм. Польш была ж занята, які там 20-м годзе, ці які там Польш прыйшла сюды, заняла, была граніца па Ракова. Мгм. Вот. А чаго ж польцы цяпер гэта самае даходзе гэту зямлюкаў забраць? Вот. Тады гэта самае. Вот. І то ж у вёсцы жылі, перасяліліся тоже туды далей на футар. Там зямля была. Уже наша, вот, у 35-м годзе яны перасяліліся туды. Вот. Тады мой брат 36-м радзіўся там ужо, я ў 37-м, а мой блізнючкі ў двух. Мгм. А меншы брат в 40-м ужо без бацькі радзіўся. Ну там, ведомо, от як за гору сховаєшся, там був хутор перший наш. А там тоді далі ще два, тоді там третій, тоді четвертий, в общем, 9 хат було там. Каришки звали нас. 9 хат було. Ну все, и ходили на простяки, ходили в колхоз на работу. Кто, а я тогда еще в школу ходила. Вот. И даже уже, як уже и взрослая была, и девка, и так ходила през гору у этих домов. Вот. На вёсцы жить треба держать хозяйство. Каб гэты. Ну, як уперед у нас и коровы, и две были, и такое у нас было большое хозяйство. Я молоко продавала в колхоз. Неколи ж было тут только... Сколько его хатов, все ж были, люди жили. Да. Вот. Были и свиньи, были и коровы у каждого. Вот, в рату ходили коровы, в лес пастили. Ну, такие молоко. Сдавали в колхоз молоко. Усе вакол жылі вот па-асобнаму. Пасобна, Ну. дзе землі былі. Мгм. Вот. А колхоз стаў, ўсё стаў перабудоўваць адтуль іх усіх. Мгм. Это в 49-м годзе. А цяжка было вот маці вашай з 4 вот дзецьмі? Ну вот, Цяжка ж было? дзядуля і бабуля жылі. А, Дзядуля то быў, есть дапамагалі трохі. канешне. І гадавалі, земля ж была, у нас лані зямлі было. Мгм. Яшчэ ж маме пасагу 3 зямлі далі туды, дзе Люда жыве. Мгм. Там она наша земля. У нас по 2 коровы было. Я сама вот такая пастушка была, гоняли в поле. Так у руках же ж водили его в лес туды. Так у одной вот 2 штуки, у одной на 3 штуки вела корову до лесу и туды назад. И каждый день у 5 часов подъем матка и эти. И погнали в поле. М. Вот, и каждый день. Ты иди пиши это. Мгм. На что тебе писать это? Ой, як жили. 3 весны у нас голод был ржаной, за тиркой только жили. Вот. Ты думаешь, добро было? Это теперь уже благо,
Что? Всего в магазинах и... Ну, правда. Ну так, ну старались, жили, я же говорю, что ніяк. Я ж кажу, як у нас так не було недостатку, потому что мы каждый год продавали чи корову, чи тялушку, нечто продадим. Вот. Свиней держали, свиноматок, поросяты продадим. Так у нас не было недостатку, у нас все было. Вот. А хто не хотел робить, дык и теперь кто не хочет, дык всяк бывает. І зноў мяне кудысьці нясе. І я ўжо быццам чую пытанні: а дзе расповед пра апошнія падзеі ў тваёй гаспадарцы? Праца якая-небудзь? Дзе? Урэшце рэшт, адны незразумелыя прамовы. І я цалкам з вамі згодзін. Але паспрабую крыху растлумачыць. Гучаць будзе банальна, але вось людзі жывуць сярод людзей і павінны памятаць не толькі сваё імя і прозвішча, што-небудзь пра бацькоў, а таксама кім былі яго дзядулі і бабулі. Адкуль карані? Вось што пра свае мінулыя пакаленні вы ведаеце? Дзе яны жылі? Дзе працавалі? Вось можа быць так, што калі такія думкі з'явяцца, спытаць і атрымаць адказы будзе ўжо няма ў каго. З чалавечага жыцця складаецца гісторыя, у падзеях якой трэба сумнявацца і вывучаць самастойна. Ну, вось як-то так, трохі нескладана, ну але вось так. Спадзяюся, што маё не зусім забаўляльнае відэа прымусіць вас падумаць і наведаць бабулю і дзядулю, калі ёсць такая магчымасць. Ну ці хаця б патэлефанаваць бацькам, калі таксама ёсць такая магчымасць. Ну, на гэтым я буду развітвацца. Калі вам нешта спадабалася ў гэтым відэа, заставайцеся на канале і абавязкова выказвайце свае думкі, пішыце каментарыі. Ну, і да пабачэння, паважаныя гледачы. Да наступных сустрэч.